Вітаю, шановне гаспадарства. У эфире кароткі выпуск навінаў. Для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Гэтай ноччу ў Беларусь з тэрыторыі Украіны заляцелі мінімум 2 расійскія шахеды. Адзін кіраваўся на Гомель і Рэчыцу, другі прайшоў праз беларускі калідор Славуціч-Прыпяць. Пра гэта паведаміў праект «Беларускі гаюн». Акрамя таго, маніторынгавыя каналы фіксавалі рух у кірунку Беларусі яшчэ 3 шахедаў, якія ляцелі з боку Бранскай вобласці. Што з імі адбылося далей, невядома. Беларуская авіяцыя ўначы не падымалася. Масавыя затрыманні па ўсёй краіне на пераломе кастрычніка і лістапада звязаныя з новай крымінальнай справай пра змову з мэтаю захапіць уладу. У праваабарончым цэнтры «Вясна» распавялі, што частку людзей пакінулі за кратамі. Некага адпусцілі ў якасці сведкаў. У некаторых пыталіся пра дваравыя чаты. Рэйд праводзілі супрацоўнікі КДБ. Нагадаю, 31 кастрычніка і 1 лістапада масавыя затрыманні прайшлі ў Смаргоні і Ваўкавыску, Магілёве, Ялізаве і Хойніках. Заробкі бюджэтнікаў у наступным годзе маюць вырасці на 15%, а пенсіі на 14%. Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання заявіла міністарка працы і сацыяльнай абароны Наталля Паўлючэнка. Паводле чыноўніцы, у бюджэтнай сферы цяпер працуюць 800 тысяч асобаў, што складае каля 20% занятых у эканоміцы. Міністарка таксама нагадала, што з 1 студзеня 2025 года павышаецца базавая стаўка да 270 рублёў. Адмена ж абмежаванняў на памер пенсіяў для працоўных пенсіянераў паводле ацэнкі Міністэрства працы на лета верне на рынак працы каля 10 тысяч асобаў. Майя Санду абвесціла пра перамогу на выбарах прэзідэнта Малдовы яшчэ да канчатковага падліку галасоў. У другім туры яна, прыхільніца збліжэння з Еўропай, супрацьстаяла прадстаўніку апазіцыйнай прарасійскай партыі Александру Стаяногла. Пасля апрацоўкі амаль 100% галасоў дзейная прэзідэнтка Малдовы Майя Санду набірае амаль 55,5%. Экс-генпракурор краіны Александр Стаяногла каля 44,5%. Молдова este învingătoare. Молдова, ты перамагла. Сёння, дарагія малдаване, вы далі урок дэмакратыі, дастойны таго, каб быць апісаным у падручнікі гісторыі. Сёння вы ўратавалі Молдову. Перамогу для Санду забяспечыла малдаўская дыяспара. Шматлікія малдаване, якія жывуць у Еўропе, у пераважнай большасці падтрымліваюць Майю Санду. У Кіеў прыехала міністарка замежных справаў Нямецчыны Анналена Бербак. Яна мае сустрэцца з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зяленскім і кіраўніком МЗС Андрэем Сыбігам. Мы супрацьстаім гэтай жорсткасці нашай гуманнасцю і падтрыманнем, каб украінцы маглі не толькі перажыць зіму, але і каб іхная краіна магла выжыць. Бо яны таксама абараняюць свабоду ўсіх нас у Еўропе. Гэта 8-й візіт Бербак ва ўкраіну. Апошні раз яна наведала краіну ў траўні. Міністарка нагадала, што Нямецчына нядаўна павялічыла экстранную энергетычную дапамогу ўкраіне на дадатковыя 170 мільёнаў еўраў у адказ на расійскія ўдары па аб'ектах энергетыкі. Да 700 тысяч тоннаў рысу за год, грошы, касмічныя тэхналогіі ды абяцанне ваяваць у выніку баявых дзеянняў на карэйскім паўвостраве. Такая цана ўдзелу салдатаў КНДР у вайне супраць Украіны. Пра гэта паведамляе выданне «Карэя Гералд» са спасылкаю на звесткі паўднёва-карэйскай выведкі і былога пасла Рэспублікі Карэя ў Расіі Уі Сонг Ляка. Паўночна-карэйскі салдат, скіраваны ваяваць за Расію, будзе атрымліваць штомесячны заробак каля $2000. Пры скіраванні не менш як 10 тысяч жаўнераў. Гэта азначае гадавы даход, што перавысіць $200 мільёнаў. Павялічаныя ж пастаўкі рысу закрыюць дэфіцыт гэтага прадукту ў КНДР амаль цалкам. Дзейная віцэ-прэзідэнтка ЗША Камала Гэрыс прагаласавала на выбарах кіраўніка дзяржавы. Бюлетэнь яна адправіла поштаю з Мічыгану ў Каліфорнію, свой родны штат. У барацьбе за найвышэйшую дзяржаўную пасаду яна бярэ ўдзел ад дэмакратычнай партыі. Датэрмінова на прэзідэнцкіх выбарах ЗША прагаласавалі ўжо больш за 78 мільёнаў амерыканцаў. Пра гэта сведчаць звесткі універсітэту штату Флорыда. Больш за 42 мільёны чалавек асабіста наведалі выбарчыя ўчасткі, а каля 35 мільёнаў прагаласавалі, даслаўшы бюлетэнь поштаю. Паводле вынікаў заключнага перад выбарамі апытання выбарнікаў, дэмакратка Камала Гэрыс і рэспубліканец Дональд Трамп ідуць нараўне. Абое атрымалі па 49% галасоў зарэгістраваных выбарнікаў, паведамляе тэлеканал NBC News. Выбары ў ЗША пройдуць 5 лістапада. Іран плануе здзейсніць новую атаку на Ізраіль, у якой выкарыстае не толькі ракеты і дроны, але і рэгулярную армію.
Пра гэта паведаміла газета Wall Street Journal са спасылкаю на чыноўнікаў з Ірану і арабскіх краінаў. Паводле іранскага суразмоўцы выдання, атака будзе здзейсненая пасля прэзідэнцкіх выбараў ЗША 5 лістапада, але да інаўгурацыі новага прэзідэнта ў студзені 2025 года. Чыноўнік адзначыў, што Тэгеран можа атакаваць Ізраіль у тым ліку праз тэрыторыю Іраку, а таксама нанесці ўдары па ізраільскіх вайсковых аб'ектах. Што ж да удзелу жаўнераў рэгулярнай арміі, то гаворка пра падтрыманне корпусу вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі, а не пра паўнавартаснае разгортванне войскаў у рэгіёне, удакладняюць суразмоўцы выдання. Нагадаю, паводле звестак уладаў Ірану, у выніку ізраільскага удару ў канцы кастрычніка былі забітыя 4 іранскіх вайскоўцаў. Каб заставацца ў курсе падзеяў любую хвіліну дня і ночы, чытайце Белсат у тэлеграме. У левым верхнім куце вы бачыце QR-код. Навядзіце на яго камеру вашага тэлефона, пераходзьце па спасылцы і атрымлівайце самыя аператыўныя навіны. А калі для вас гэта бяспечна, то падпішыцеся на наш тэлеграм-канал. Таксама заклікаю вас чытаць наш сайт belsat.eu. У мяне на гэтым усё. Для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы.